Возлюбленные, Христос вельми добрый. Бачимо на сьогоднішній Євангелії, що Христос не спешить оскаржать, чоловіка оскаржать спешить, але Христос оскаржать ніколи не спішається. Христос пробачає, як ми чули сьогодні в акламації, не хочу смерті грешника, але как отвернувся від шляху свого і жив. Ось такое прагнення нашого Бога. Бог не спешить чоловіка покарать, Бог не спешит человека знищить, только Бог терпеливо чекає на вертання. Часом іначе чоловік реагує на другого грешника, але Бог реагує завсюди милосердно. Видите, триваючи далі у цій темі Бог і я, або Бог і чоловік, хочеться звернути увагу на чергову таку вельми важну справу, яка у житті кожного чоловіка з'являється важною, як у монашському житті, у святарському, законному, так у житті сімейним, або звиклим, у житті Бога, у житті чоловіка. А менавіта справа повної вірності і відданості Богу. Да, може, це звучить трошки дивно, напевно, бо повна вірність, відданість повинна в монашському житті бути, можемо так сказати. Абсолютно неправда. Вірність Богу повинна бути у житті завсюди. І коли чоловік вірний Богу во всім, Бог благословляє вельми щодро. Але коли чоловік покидає хоч певну сферу, куди не хоче пустити Бога, і приймає рішення, тут я сам буду командувати, сам буду приймати рішення, сам буду приймати, що для мене корисне, а що не корисне, тяжко сподіватися на щедре Боже благословення. Бог поступово буде підводити чоловіка до того, як і эту сферу самодостатковості повністю присвятив йому, коли жадає чуть голос Божий за ним крочить. Видите, у Святому Писанні є така вельми пригожа історія, я її люблю, особливо коли є споткання хлопців, які задумуються над життям законним, святарським. Я їх завжди беру на такі реколекції і з хлопцями розважаємо про цю історію. Це історія, яку ви, напевно, чули, коли до Ісуса приходить багатий хлопець і питається Ісуса Христа: «Наставник добрий, що мені робити, як бути досконалим?» І Ісус, звісно, говорить так: «Чому називаєш мене наставником добрим? Тільки Бог є добрий. А хочеш бути досконалим? Заховуй Божі приказання». Видите, це пригоже якраз. Хочеш бути досконалим, нічого більше в житті тобі не треба. Вірно заховуй Божі приказання. Але коли хоч одно приказання будеш ламати і заховувати інше, будеш вельми побожний чоловік, практики релігійні вельми упорядковано виконувати, але хоч одно приказання заховаєш насупер того, що навчає Бог, ну не буде Божого благословення. Цікавий отказ хлопця. Цей хлопець говорить так: «Все життя від свого маленства я це робив. Чого мені не хапає?» Хто б з нас, сидячи тут у лавках, мог так з рукою на серці сказати, що від свого маленства заховував вірно всі Божі приказання. От я не буду руку. Видите, думаю, що було б причепитися до чого кожного. А цей хлопець говорить: «Я від самого маленства заховував всі ті приказання. Чого мені не хапає? Досконале життя». Але є одна загвоздка. Менавіто Христос йому говорить: «Згадай мене з любов'ю, бо тяжко вести чоловіка, який намагається заховати вірно Божі приказання». І говорить йому просто: «Не хапає тобі тільки одного. Роздай все, що маєш, і пішли со мною. Будеш обвіщати Євангеліє, будеш моїм учнем». І пам'ятаємо конклюзію цього Євангелія, цього фрагмента Святого Писання. Хлопець одійшов засмучений. Чому? Тому що мав шмат майомості. І Христос апостолом закінчує цю історію, говорить так: як тяжко чоловіку, який сподівається на багаття, войти у Боже володарство. Видите, такий момент, коли багатий хлопець показує: «Я все роблю видатно, я заховую елегантно всі обов'язки релігійного характеру, я перед Богом чистий, можна сказати». Але ось один нюанс. Матеріальні речі для мене з'являються тими справами, на які я сподіваюся більше, ніж на Бога. І видите, буває у житті кожного чоловіка такий момент, із-за якого ми не чуємо голосу Бога, не чуємо його
натхнення, не чуємо ягонага провіду, часам менавіта рэчы, якія застаюцца, на якія мы спадзяёмся больш, чым на Бога. І гэта не абавязкова будуць матэрыяльныя рэчы. Часам гэта могуць быць пэўныя прывязанасці эмацыйнага характару да пэўных спраў, асобаў, да пэўных захапленняў, дзе, напрыклад, я выконваю рэлігійныя абавязкі, але вельмі часта выконваю бо трэба, а пазней бягу да таго, што люблю, бо хачу, там хачу быць. Выдаецца нядрэнна і абсалютна нядрэнна, але атрымліваецца, што фактычна Бог — гэта дадатак. Гэта абавязковы часам нават цяжар, які трэба выканаць, каб не трэба было прыйсці да споведзі раптам. Але спатканне з Богом не становіцца ў радасць. Бог не знаходзіцца тады на першым месцы. І ведаеце, гэта элемент такой самадастатковасці, таксама, дзе я паказваю, што ў пэўнай сферы я прымаю рашэнне, што для мяне важна, карысна, і туды Бога не запушчу. Бо калі Бог не забярэць гэта, то так як бы нешта вельмі важнага трачу. Ведаеце, сустрэў аднойчы ў святым святарскім жыцці такую сітуацыю было много ў святарскім жыцці, але адной з которых хочу падзяліцца, мне выдаецца, это важны момант. Выбіраю менавіта на прыклады такія рэчы, якія могуць много каму прыгадзіцца, якія паказваюць Божую праўду. Менавіта калі ёсць у маім жыцці пэўная сфера, дзе я баюся або не хачу аддаць Богу, цяжка спадзявацца, што буду мець глубокі мір у сэрцы, который падыходзіць толькі ад Бога. Один хлопец прыходзіў да мяне з такой праблемай рэгулярна, што меў праблему на ўзроўні прыказання не чужаложна. І заўсёды, калі здараўся грэх у гэтай сферы, ён прыходзіў, яго это вельмі прыгнятала, вельмі моцна ён маральна з гэтым змагаўся, потому што ведаў, што это выразна грэх, я не магу ісці да споведзі. Адначасова, час ад часу паддаваўся такой спакусе. І мы шукалі супольна, у чым ёсць праблема. Бо можна выразна сказаць, перастане ўсё, і што з этого будзе? Нічога, перастанець прыхадзіць, грашыць не перастанець. Але шукалі праблему, чаму ён паддаецца гэтай справе, гэтай спакусе. І в пэўным моманце я сам дайшоў да такого рашэння, што настолькі стаміўся у маральным такім кацам, скажем, такім перажываннем после грахоўным, што прыхаджу да Бога, гаворыць, я знову баюся падняць вочы на яго, таму што саграшыў у гэтай сферы. І ён гаворыць, Боже, я прымаю радыкальнае рашэнне. Стоп з гэтай праблемай. Нават думаць пра гэтыя спакусы не жадаю. Цікава, ён сказаў, пасля гэтага рашэння, якое ён прыняў пасля чарговага спаткання, ён сказаў, што ў яго сэрцу ўвайшоў глыбокі супакой. У яго сэрцу ўвайшоў глыбокі супакой, і ён гаворыць, я адчуў як бы адабрэнне Езуса Хрыста. Разумна ты зрабіў, даверыўся ў мае рукі і хочаш усім намаганнем захаваць вернасць у гэтым прыказанні. І гаварыў, што да канца дня хадзіў радасны, бярог сваіх думак, бярог свайго позірку. А вечарам, калі ўжо ішоў спаць, праглядаючы тэлефон, у пэўным моманце адкрыў там, дзе заховаў розныя фотаздымкі, яго прыйшла спакуса прагледзець фотаздымкі. І ў пэўным моманце усвядоміў, пачуў у сэрцы голас: ці гатовы ты выдаліць фотаздымкі эратычнага характару, які ў тваім тэлефоне? І ён гаворыць, я прыняў рашэнне змагацца з гэтай спакусай, а тут і прыйшло такое запрашэнне: зрабі яшчэ далей крок, выдалі ўсё, што цябе на гэты грэх натхняе, так скажем, спакушае. І гэты хлопец гаворыць, я аказаўся амаль што бяссільны цэлую гадзіну. Я бароўся з гэтым запрашэннем Бога. Я чуў, што это запрашэнне Бога, чуў у сваім сэрцы. І гаворыць, праз гадзіну прыкладна часу я прыняў рашэнне, я выдаліў усе фотаздымкі, якія хоць крыху мелі характар эратычны. І гаворыць, толькі тады прыйшоў у сваё сэрца поўны супакой. А за гэту гадзіну, гаворыць, я так выканчыўся за гадзіну змагання, што, гаворыць, я ўжо быў вельмі стомлены, і гаворыць, што шмат гадзін я пазней не мог па гэтай прычыне заснуць. Цікава падзяліўся хлопец такім досведам, дзе паказаў запрашэнне, далікатнае запрашэнне Бога: калі хочаш, каб я цябе благаслаўляў, зрабі парадак ва ўсім, каб у цябе нават не было спакусы да той праблемы, якая ў тваім жыцці праяўлялася.
Ведаеце, але гэта можа быць у рознай сферы. Гэта не абавязкова ў сферы 6-го прыказання, але гэта можа быць таксама ў сферы матэрыяльных рэчаў, сферы прывязанасці да асобы. Калі больш эмацыйна я прывязваюся да чагосьці ці кагосьці, чым да Езуса Хрыста. Езус Христос як бы становіцца дадатак, і в эту сферу я боюсь яго ўпусціць, бо раптам забярэ тое, што для мяне з'яўляецца нейкім знакам нібыта шчасця, а фактычна нішчыць мяне ва ўсю. І этот хлопец пазней дзяліўся, што я ў сэрцы ад даўжэйшага часу маю глыбокі супакой, якога рэдка калі дасведчу. Таму што ведаю, што калі прыхожу да Бога, я ведаю, што зрабіў рэальныя крокі, каб захоўваць і гэтае прыказанне. Часам можам задаць пытанне, ці ёсць у маім жыцці такая сфера, у якую я баюся пусціць Бога? Нібыта выглядае ўсё элегантска, цудоўна. Я веруючы католік, практыкуючы, захоўваю сакраменты, свае малітвы, которые маю там, не ведаю, легіён Марыі, святы Ружанец, еду далей, патронка добрай смерці, розныя рухі ёсць. Але адначасова захоўваю пэўную сферу, у которую баюся запусціць Бога. Раптам забярэ, і я буду чагосьці пазбаўлены. Але Бог, калі забірае, Ён заўсёды шчодра благословляе, забірае толькі тое, што нас нішчыць і закрывае Божае валодарства. Бог не з'яўляецца тэрарыстам. І паглядзіце, далікатнасці было сённяшняе Евангелие, гэта вельмі абалдзенна паказваюць. Езус не спяшыць аскаржаць яўна грэшніцу. Пішуць штосьці сабе на пяску і гаворыць, калі хтосьці з вас без граху, кіньце першы камень. Адыходзяць усе. Бо свядомыя граху. Застаецца грэшніца і Езус. Езус не аскаржае яе, не выпамінае, колькі разоў нас грашыла, з кім, як і дзе. Толькі гаворыць, нема тых, хто цябе аскаржаюць. Я, Бог, цябе тоже не аскаржаю. Ідзі, не грашы. Прыгожае слово. Кожны раз мы это слово чуем у канфесіянале, і кожны раз праз нусную святара до нас промаўляе Христос. Ведаеце, я хочу падзяліцца чарговым такім прыкладам. Ён вельмі такі моцны прыклад. Калі чалавек прымае рашэнне сам выбіраць тое, што добрае паводле яго позірку, і не слухаць Бога. Сустрэўся у душпастарстве на адной з парафій, дзе я працаваў з такой сям'ёй, дзе аднаго разу патэлефанаваў муж сям'і і папрасіў аб спатканні. А гэты мужчына вельмі дастойны, заўнаважаны, мае 2 сыноў. Жонка праваслаўная, але да веры так вельмі халодная, і ўсё не магла акрэсліцца, што яна хочуць у жыцці. А муж акрэсліўся, я католік, я веруючы, для мяне ёсць Божыя загады, я хочу быць верны ва ўсім гэтым, меў стабільную працу. І па моманце прыйшоў на размову і гаворыць так: отец Михаил, ведаеце, моя жонка вырашыла заняцца магіяй. Хацела знайсці сябе і хочуць адкрыць у сабе штосьці, што будзеце яе захапляць. Калі чалавек прыходзіць з пэўным пытаннем ці праблемам, я навучыўся, што ніколі рэзка нічога не трэба даваць, таму што чалавек вельмі рэдка гатовы рэзка штосьці мяняць. Захочу і далікатна расшыраю гарызонты, да чаго можа давесці гэтае рашэнне. Чалавек сам павінен прыняць рашэнне. Але в гэтай сітуацыі тутай не можна было на штосьці спадзявацца іншае, чакаць. Я выразна яму сказаў, што ведаеш, это великая небяспека, потому что, уваходзячы ў магію, жанчына, жонка твоя открываецца на сатану, а гэта вельмі небяспечна, бо сатана з'яўляецца бацькам ахлусні, обманом, і ён жадае чалавеку смерці. Таму гэта рэч вельмі сур'ёзна. Вось я ведаю, я не магу жонку пераканаць. Я говорю, ну давай будем молиться, ты молися регулярно, кожны дзень. Я буду молиться, попрошу іншых людзей, параюся яшчэ, може, со святарамі, што зрабіць у такой сітуацыі. Ну і, конечно, паразмаўляю з твоей жонкай. І праз пару дзён я іду ў крам, жонка выходзіць ягоная з крамы. Я затрымаў яе, пачаў размаўляць, пытацца, як там справы, ўсё. Ну і прямо ў лоб пытаюся. А чаму ты вырашыла заняцца магіяй? Ці ведаеш ты наступства этого? Отец Михаил, я хочу проверить у житті, что з'является моим покликанием. Ну, але магия, это выразно открываешься на сатану, не гуляйся за огнем, он забоится. Полгодины переконывал, и
разышліся, мы так не дошли до консенсуса, я был вельмі злы, але думаю, ну что зробіш, ну человека ж не поменяешь. Человек сам пакуль не спалится, не проверить, ну ничего не будет. Человек сам приймає рішення. І пам'ятаю, тоді розмовляв ще з одним святаром, екзорцистом, питався, радився його, і він там розмовляв зі своїми святами, які мають пророчого духа. І говорить мені отець-екзорцист, що, видиш, ця справа, за цю справу окажеться ще Божа слава, але молися, зроби, як мога більше круг людей, як молилися за цій справі, Бог свою виведеть. І довідуюся, праз 2 тижні дзвонить муж, ще раз просить про розмову. Зустрілися, говорить, отець Михаїл, моя жонка у психіатричній больниці. Що можна було чого і чекати? Праз 2 тижні, як тільки вийшла в цю сферу. І зрозуміло було, що це не хвороба, тільки це наступство, її вибір, де відкинула Бога, а виразно вибрала Сатану. Просив, каб зустрівся з її батьками, у батьків шок, прийшли батьки, ми розмовляли про це, батьки сцепеневшие были, что такое отбывается. И мы спокойно долго говорили, спокойно, и батьки приняли то, чем я казал, запрошал их самих почти на споведь, до покаяния, до причастия, на православное, они пошли в церкву с этим всем. И раз певен час, когда уже эту женщину выписали, да, я пытался этого мужа час от часу, я там справил, потелефоновала сама эта женщина, да, и сказала так: отец Михаил, я хочу на споведь. Да. Видите, я вельми обрадовался за это, потому что после такого болючего досвіду эта женщина вирішила поєднатися з Богом. Да. Она приняла католицизм, да, только сказала, я не хочу споведаться у вас, бо боюсь поглядеть на вас. Да. Добре, споведайтесь, кого хотите, сакрамент той самый. Мы домовились, я подготовил до споведи, домовились, что как появится у нас всякий приезжий святарь, я позвоню и попрошу, как он восповедал им. Сегодня находится в костеле разом с мужем, вельми стала покорная, открывается на Бога, дети так само регулярно есть у костеле. Але менавіта аб чым хацеў зазначыць. Калі я без Бога раблю пэўен выбар, які выдаецца мне, што ён добры, не факт, што ён добры. Асабліва, калі я уваходжу ў сферу адносіну злога духа, ну гэта мяне вельмі моцна знішчыць. Жанчыне нават 2 тыдняў было дастаткова, каб знайсціся ў шпіталі псіхіатрычным. Да. Видите, это жыццё оно з'яўляецца даром Бога. И калі чалавек жадае Божий дар перажываць без Бога, ну тады пачынаюцца всякие праблемы, цяжкасці, і мы губляемся. Мы нават не ведаем, хто мы, у якім напрамку ісці, што для нас карыснае. І просто адбываецца такое, скажу русское слово, существование. Да? Я просто тады жыву, сам не ведаю, у якім напрамку крочу. Але калі мяне напаўняе Дух Святы, я не просто жыву, я умею радавацца гэтым жыццём, я ўбачу сэнс гэтага жыцця. Мне хочацца быць, тварыць, быць для кагосьці, чыніць добро. Вось гэта з'яўляецца сапраўднае жыццё, да якого запрашае Бог. Цікава, што святар, который я пытаўся, экзорцист, он так сказал такие слова, что эта ситуация будет еще для большей хвалы Божией. Думаю, какая же может быть большая хвала? Будем назирать. И колись звоните еще раз этот мужчина и говорит: отец Михаил, я хочу снова с вами поразмовлять, есть такая одна ситуация. Ну, пришел и размовляем. И он кажет так: есть у нас такие далекие родственники. И они православные, але з вірою їх так само в церкву не ходять. І тетя, і є дочка, этой дочці 24 годы, и у нее обнаружили рак. Она заканчивала университет заочно у Мінську, БДУ, и працавала уже у 24 годы в Арабских Эмиратах, была моделькой, вельми пригожая девчина. И заканчиваючи университет, треба было пройти медицинское обследование, как убачить, проверить стан здоровья. И как раз выявилось, что есть рак. Проверяла обследование, проходила в Бараулянах, мы видим, что там наилучшие врачи Беларуси, выставили документ, по Вайберу прислала мне этот документ, да, и просил.
Ну і прыйшла мама і размаўляе. Пытаюся этой мамы, ну спачатку паслухаў, праблемы, ўсё, і пытаюся этой мамы, што ці верыце вы, што Езус Христос з кожнай сітуацыі можа вывесці добро? Да, веру. Православная жанчына, которая редко ходит у церкву, робить акт веры. Это вельмі глубокий знак. Я пытаюсь, а ці хотели б на початок вы прийти до Иисуса Христа, как обновить свое життя, как изменить свое життя? Да, я хочу. Я хочу посповедаться. Я был в ogóle позитивно вельмі здивлений. Я хотел довести эту женщину до этого, что как изменить життя, треба було б радикально глянути на свій образ життя, в образ і посповідатися, дати до сповіді. І просто приказання Бога прийняти як лейтмотив свого життя. А эта женщина вже була готова до этого. І разом з дочкою праз 34 дні вони повинні були летіти в Арабські Емірати. Я розумію, що в мене вельми мало часу. Зазвичай підготовка до сповіді стільки не триває. И я говорю, что, ну, слушайте, у нас время мало часу, коли жадаете, давайте мы подрыхтуемся, расскажу, як треба рыхтоваться, что з'является грехом. И мы несколько годин сидели, размовляли, в нашей парафии есть такие улетки подрыхтованные, что мы расписываем, что з'является грехом, там, на А4 с двух сторон, там, 8 друг, это вельмі шмат. Мы это все проговорили, обговорили, и попросила я капіна, с этого еще походила. Ще що згадаєте, бачите. Наступного дня попросив, як прийшла, Інна сказала, що дочка хоче до вас прийти. Прийшла дочка, вельмі пригожа дівчина, висока, да? І я питаюся, ну, чи переживаєш ти, що у тебе така хвороба? А ведаєте, отець Михайло, мені вельмі спокійно, хоча ж я розумію, хіба до мене ще не дійшло, що у мене така хвороба. І так само питаюся, чи хочеш ти змінити своє життя, у своє життя запросити Ісуса Христа? Да, я для этого до вас пришла. Да. Я хочу посповедаться, я хочу подрыхтоваться до споведи. Я доверяю Иисусу Христу. Слухайте, человек, який не ходить в костел, який редко ходить в церкву, приходить і визнає такий простий спосіб глибокої віри. Як може так скажу, духовно, я просто обалдел. Да. Я часом у віруючих католиків не зустрічаю такої простоти, з якої приходять і говорять, що я хочу Ісуса Христа обновить им отношения. Я хочу полностью изменить свое життя. Я верю в Его, верю, что Он Бог. Я хочу измениться. Видите, меня аж сердце растаяло. Насколько это глубоко, сам переживаешь, что ли, такие реколекции, когда зустрічаєш такую особу. Так само підготувалися до сповіді, довго сиділи, розмовляли, відправили додому, коли підготувалися. Наступного дня мама і вона визнання віри прочитали, вошли в костел католицкий, сами это хотели. Был сакрамент споведи, остались на святой мши, была святая коммуния, тлумачуємо, что такое. И наступного дня мы еще поехали у Боровлян, треба было там з'явиться. И при обследовании выходит правило, что девчина полностью здоровая. Я пытаюсь, телефонуете, это мне девчина говорит, отец Михаил, я полностью здоровая. Я крикну жартом, я видел, что сталося, я видел, что Христос дав їй дар оздоровлення. У мене не було сумніву, тому що Бог добрий до тих, хто повністю піддається під Його руки, міняється і хоче змінити своє життя. Я так жартом говорю, видиш, як так сталося, що у Боровлянах найліпші врачи в Білорусі так помолилися, а майже на 100% тобі написали, що у тебе рак. А вона одразу обрезала жарт і говорить, ні, отець Михаил, це Ісус. И Он меня оздоровил. Я это ведаю. Я это отчуваю. Я это переживаю. И она не ведала, как это в словах описать, а она просто назвала так по-простому. Отчуваю, ведаю, переживаю. И я тогда ей сказал так, слухай, возьми, коли ласка, еще другие документы этих врачей. Хай не подпишутся, что не ведают, что сталося, хай пишут актуальный твой стан. И про спевий час она прислала другий документ, в яким несколько подписей врачей, печатка, документ официальный, что полностью является здоровой. Да? И уже не говорить об попереднем документе, что не ведаем я, только просто стверджение, человек полностью здоровый. Вот что может глубокая вера и отдание Христу. Коли не покидаешь за собой ніякого хвостика,
дзе хочаш сам кіраваць сваім жыццём, але разумееш, што жыццё з'яўляецца даром Бога, Бог чыніць абалдзенныя цуды. Але Бог становіцца бессільны, калі жывеш як праформа, нібыта веруючы, але не давяраючы, нібыта Богу адданы, але пэўныя сферы ў ягоныя рукі не адданы. Нібыта я з'яўляюся чалавекам Божым, а так фактычна прабую нават сябе самога абмануць, што не ўсё аддам Божыя рукі, сам яшчэ буду рашаць, што для мяне хорошае, не буду слухаць до канца Бога. Так толькі наружная праформа. Дзе ж Бог, які даў чалавеку цела, не ведае ягоных думак, ягонага сэрца, унутранага міру. Гэта ж настолькі трэба быць дзіўным чалавекам, каб дапускаць такую думку, што Бог не ведае, што ва мне адбываецца. Бог ведае ўсё. І страх, і боль, і смутак, і расчараванне, і радасці. Ён ведае ўсё, што адбываецца ў тваім сэрцы. Сумніву ў гэтым няма. Таму што той, хто стварыў цела, стварыў увесь гэты букет унутранага міру. І калі чалавек увесь свой унутраны мір гатовы шчыра адкрыць перад Богом, Бог астаецца бессільны перад благословением. Ён благословляе. І робіць вялікія цуды. І гэтыя цуды, калі чалавек дасведчвае гэтых цудаў, становіцца знакам глыбокага даверу Богу. І тады мы адкрываем праўду ў гэтай сферы, што Бог і я – гэта вельмі блізкія адносіны. Бог і я – гэта вельмі глыбокае штосьці. Жыццё з'яўляецца сапраўдным дарам, але прыгажосць гэтага дару ёсць толькі тады, калі я знаходжуся ў глыбокіх адносінах з Богом і ў яго даверы. Адзін маленькі грэх, одна маленькая сфера недаверу блокуе шчодрае Божие благословение в моем житті. Видите, варто подумать об этом. Якость в моем житті. Ці сапраўды з'яўляюся чалавекам глыбокай веры, дзе давяраю Богу кожную сваю сферу. Не боюся, калі Бог заглянець у тую ці іншую шуфлядку майго жыцця, і калі скажа, напрыклад, слухай, а выкінь тое, змені тое, напоўні гэтым. І я это раблю. Ці слухаю я ягоны голас, ці ягоны голас гучыць у маім жыцці, у маім сэрцы. Ці, напрыклад, калі прыходжу на адорацыю на свяцейшае сакраменту, я маю гэтую свядомасць, што ёсць Христос і я. Не мае соседи, каб показаться, як я выглядаю, толькі Христос і я, дзе чакаю спаткання, сустрэчы, вучуся гэта спаткання. Да, бываюць, памыляюся, але вучуся, іду да гэтага. І на способ разумны будую гэтыя адносіны. Хочу покинуть нас сегодня с этими питаниями. Хочется, каб это Божие Слово у нас працавало, как мы походили за этим Словом. И размаўляйте в своем сердце с Духом Святым. Зазвычай час реколлекции – это час, у котором Дух Святый сам жадае дзейнічаць у нашем сердце. И он может приходить часом с простыми прапановамі, говорячи, слухай, а давай, може, попробуем, зробім парадок у твоем житті. Може, давай наведем парадок у той сферы, якую до сённяшняга дня боишься мне доручить. Боишься, что я заберу нешта, будешь бедный. А може, доверься, я тебе зроблю еще больше богатым, и будешь больше счастливым. Давайте походим за этим словом, давайте дозволим, чтобы это слово дейничало у нас, а убачите, насколько будет благословленный плен этого слова, сколько Божьего спокою будет в сердце, Божьей радости, Божьей надеи, упевнености. И это выдается самое прыгожее, коли адчуваем и ведаем, что Бог есть вельмі близко, конкретно мяне, есть со мною, везде, и выдается, чую я мой голос, дякуючи якому моє життя набирає пригожих кольору.